Кінастудыя «Беларусьфільм» стварыла больш за 250 анімацыйных стужак у рознай тэхніцы выканання. Лялечныя, маляваныя, пясчаныя, пластылінавыя, камбінаваныя. Канешне, сёння сучасным дзецям прадстаўлена шырокая палітра мультфільмаў, створаных дзякуючы камп'ютарнай графіцы. Але які прагрэс папярэднічаў гэтаму і расказвае выстава. Советские мультипликации, там у нас тоже посвящена этому выставка. Здесь у нас представлены эскизы, плакаты, афиши. Также есть и предметы, связанные с написанием сценария. То есть это печатные машинки старого образца. То есть у нас вся история от 1971 года вплоть до современности. Экспазіцыя раскрывае цікавыя моманты развіцця дзіцячага кінематографа. Напрыклад, бацькамі беларускай анімацыі па праве называюць Уладзіміра Голікава і Марту Лубянкову. Падрабязней азнаёміцца з іх творчасцю дазваляюць постары на стенах. Нам нужно было подготовиться, найти материалы, скомпилировать их, установить. Да, то есть у нас этаж для этого подготавливался. На таком большом отдельном экране, который находится по правую сторону вашей руки, это у нас такая компиляция из рекламы к современным мультфильмам, которые были выпущены в 2024 году, 2023-2022. Беларуская анімацыя – гэта яркая частка культурнай спадчыны нашай краіны, якая за сваю гісторыю паспела заваяваць прызнанне як на радзіме, так і за межамі. Наведаць выставу «Чароўны ліхтар» можна да 30 жніўня.